Прывітанне, сябры. У жывым эфіры Белсату перадача «Двубой». З вами вядоўца Віталь Цыганкоў. Тэма сённяшняй дыскусіі – што адбываецца ў беларускай эканоміцы, ці выратуюць яе пакістанскія мігранты. Удзельнікі «Двубою» маюць розныя адказы на гэтае пытанне. Сёння гэта блогер і прадпрымальнік Александр Кнырович. Добрый вечер. Добрый вечер. І рэдактарка праекту «План Б» Ольга Лойка. Прывітанне. Добрый день. Што ж, давайте адразу да самай, магчыма, гарачай зараз тэмы апошнія дні. Беларусь гатовая прыняць на працу 100-150 тысяч пакістанскіх работнікаў. Пра гэта Александр Лукашенко заявіў 11 красавіка пасля перамоваў з прэм'ер-міністрам Пакістану Шахбазам Шарыфам. Александр, наколькі гэта ввогуле рэалістычна, ці патрэбна гэта Беларусі, і калі гэта адбудзецца раптам, то якія наступствы гэта прынясе для беларускай эканомікі, ну і сацыяльнай сферы? Ну, ведаеце, мы аб гэтым можам разважаць выключна ў тэарэтычным сэнсе, таму што гэта наступны раз, калі мы шукаем, калі Лукашенко шукае простыя шляхі ў складаных умовах, у складаных праблемах. Мы уже садзілі кавуны па ўсей Беларусі, мы уже таскалі нафту з Венесуэлы, у нас уже прыязджалі 250 тысяч кітайцаў. Я нагадаю аб тым, што у нас быў парк Вялікі камень. Прыязджалі, нібыта, да, і тады я памятаю, як у Смалявічах народ вельмі хваляваўся, што будзе, калі побач з імі 17 тысячамі Смалявіч будзе 250 такі горад как бы на кітайцаў. Але кітайцы не прыехалі. Гэта наступная такая спроба вырашыць простым шляхам вельмі складаную праблему. Але калі б мы паразважалі аб гэтым у такіх тэарэтычных умовах, калі яны ўжо прыехалі, то, канешне, наступствы былі бы такія, якіх Беларусь яшчэ не ведала. Чаму? Таму што гэта так выглядае: 150 тысяч пакістанцаў на 9 мільёнаў беларусаў. Але давайте прыгледзімся. У нас у эканоміцы занята толькі 4 мільёна 100 тысяч чалавек. Сярод іх, прыкладна палова гэта мужчыны. Гэта 2 з небольшим мільёна, так? З невялічкім. І вось прыедуць жа мужчыны у працоўным узросце, яны ж прыедуць. І таму суадносіны 150 тысяч да 2 мільёнаў выглядаюць уже зусім іншым чынам. 7-8%. Чым суадносіны 150 тысяч да 9 мільён. Гэта зусім іншыя суадносіны, і па-другое, яны ж не, ведаеце, іх жа не будуць так з верталёта збрасваць, каб яны так ровным такім слоем нейкім распределіліся. Яны будуць в адной кропцы. Нет, яны будуць у некалькіх кропках, і ў гэтых кропках суадносіны маглі бы быць, калі гэта бы адбывалася 1 к 3. Ведаеце, і у нас бы з'явіліся такія гета пакістанскія, у нас бы трохі змяніўся культурны ландшафт. Напэўна, для іх было патрэбна пабудаваць нейкія рэлігійныя гэтыя аб'екты. У нас была бы трохі іншая краіна, калі б гэта адбылося, але гэта цалкам, я лічу, немагчыма. Ольга, ваше меркаванне, што гэта можа прынесці, і ці магчыма, ці не, раз уж Александр сказал как раз свой прогноз? Я бы сказала, что самое интересное, оно уже принесло легкую панику среди пропагандистов и властей. Да? Это говорит о том, что вначале надо думать, а потом делать вербальные интервенции, потому что вскользь и походя произнесенная фраза про 100-150 тысяч человек вызвала просто массу вопросов, и сейчас пропагандисты очень активно пытаются убедить нас всех, что это беглые или какие-то просто враги внутренние, они пытаются раскачать тему. Они не понимают, что это как раз абсолютно не беглые, а очень даже свои внутренние, потому что каждый представляет около себя какую-то часть этих малознакомых для белорусов людей. А белорусы у нас языки иностранные не знают, иностранцев видели довольно редко. Для них иностранцы – это россияне. Да? Это приятные, привычные нам иностранцы, которым мы любим что-то продать, куда-то отвезти, что-то показать, чем-то покормить. Что делать с таким количеством пакистанцев, народ решительно не представляет, пугается, паникует. И вот сейчас, допустим, пропагандисты пытаются рассказать, что на самом деле они будут жить не
не в этих городах. Мы им построим общежитие, это будут гетто, их будут, как тех китайцев, автобусами или еще чем-то, не знаю, видимо, столыпинами, возить куда-то на работу, а работать они будут в основном в легкой промышленности. Вы же не хотите работать в легкой промышленности, поэтому это будут пакистанцы. Это какой-то набор дичи, да? А зачем в легкой промышленности 150 тысяч человек? Конечно, они я не вообще будут могу понять. контактовать с белорусами, не Нет, будут с белорусскими нет. женщинами никак контактовать. Это вот то, что спробуют доказать пропагандисты. Ну, это говорит о том, что на самом деле власть абсолютно не готова к похожим вызовам. И надо сказать, допустим, к нам действительно приехало 150 тысяч пакистанцев. Понятно, что ситуации в любом случае будут разные. Даже если к нам приедет 150 тысяч сплошь академиков, все равно между ними будут конфликты, все равно будут драки, все равно будет харассмент какой-то. Ну, это обычная часть жизни, да, это бывает, даже если кругом сплошь интеллигентные люди. Что власть с этим будет делать? Она будет это прятать, отрицать, пакистанцев будет прятать, заставит их в парадже ходить, чтобы, не дай бог, никто не заметил, что они какие-то не такие, окружают нас. Вот эта легкая паника, которая сейчас среди пропагандистов, она очень показательна. Я коротко оценю, у вас версія, што проста Лукашенко паводле сваёй палітычнай натуры ён ляпнуў нешта прыемнае в дадзеным выпадку для суразмоўцаў, в дадзеным выпадку для пакистанского премьер-министра и не подумавши. Я очень не исключаю, потому что экономически не очень понятно, зачем бы 150 тысячам пакистанцев ехать в Беларусь, и зачем Беларуси явно неквалифицированные люди, потому что за квалифицированных пакистанцев идет совершенно другая борьба на мировом уровне, и я боюсь, что нам они просто не светят. Александр? Ну, натуральна, паважаны Віталій, вы памятаеце, як з 1994 года Любіць гаварыць таму... товарищ Лукашенко говорить тое, што прыемна таму, хто сядзіць на Немецким журналистам про Гитлера сказал, думал, что им будет приемно. Конечно. Таму і гэтым разам, а давайте мы тут тыя так папляцалі у далоні. Таму гэты спектакль, конечно, мы уже назіраем 31 год, но я цалкам згодны з Вольгай. Тое, што зараз адбываецца ў прапагандысцкіх каналах, я давно такой панікі давно не бачыў. Ведаеце, гэта как бы, ну, трэба было, каб ён гэта сказаў, і каб пабачыць, як яны намагаюцца адмыць, гэта называецца так, адмыць одну фразу Лукашенко. Что ж, давайте... Ён не думаў нічым. Працягнем дыскусію пасля таго, як паглядзім сюжэт Віталя Бабіна, які прадставіць нашу сённяшнюю эканамічна-пакістанскую тэму ў сённяшнім двубоі. Дыспарытэт цэнаў з суседнімі краінамі. Гэтак Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю патлумачыла дэфіцыт бульбы ды іншай гародніны ў айчынных крамах і агучыла вынікі правяранняў у сховішчах. Аказалася, усяго ў дастатку. Адсутнасць бульбы ў крамах спецыялісты патлумачылі тым, што беларускія вытворцы праз рост цэнаў на гародніну ў Расіі сталі пастаўляць сваю прадукцыю ў гэтую краіну, дзе з бульбою таксама назіраюцца праблемы. Причин может быть сколько угодно. Это может быть действительно где-то не очень удачный урожай. Это может быть где-то какие-то перебои в поставках. Это может быть просто весна, скажем, для той же картошки, когда нового урожая еще нет. Логистически везти издалека получается сложно, с импортом проблемы. Каб стымуляваць вытворцаў, урад усё ж надумаў павысіць адпускныя цэны на гародніну у сярэднім на 30%. Да гэтага кошты на баршчавы набор стрымліваліся шмат месяцаў запар. Эканамічныя умовы сталі больш спрыяльнымі для того, каб гэты такі топорны метад рэгулявання эканомікі, топорны метад уплывання на цэнаў, каб яго ўжываць. Праблемы з гароднінай узніклі яшчэ і таму, што летась у Беларусі быў неўраджай, а таму цяпер, пакуль яшчэ не пачаўся новы сезон, у крамах прадавалася пераважна імпартная, больш дарагая гародніна. Свая ж была такой якасці, што не толькі не задавальняла пакупніку, але нават выклікала абурэнне. Вот за такие 2 мешка, сколько, 18 килограмм или что в этом роде, отдал 55 рублей. Чем, в общем, больше напряжения в экономике, чем больше проблем глобально в экономике, тем просто больше вероятность того, что какой-то из товаров будет иметь сбой и получит такой рост.
Актуальную праблемою для айчыннай эканомікі застаецца адсутнасць кадра ў краіне. Згодна з банкам вакансіяў, сёння на айчынным рынку працы не стае амаль 200 тысяч спецыялістаў у розных сферах. Лукашенко пастанавіў развязаць гэтую праблему, запрасіўшы ў Беларусь 150 тысяч пакистанских працаўнікоў. Пакистан тоже там, я посмотрела, он развивает там, у него фарм-отрасль хорошо развита, там текстильная отрасль, но не факт, что, например, там на, не знаю, там на МТЗ, на МАЗе, да, вот найдут они приедут именно те специалисты, которые нужны. Ну, я не говорю уже про врачей там и так далее. Іншае пытанне, ці захочуць пакістанцы прыязджаць у Беларусь, бо для 250-мільённай краіны адна з галоўных праблемаў, як пракарміць сваіх суайчыннікаў. Для высококлассных специалистов белорусские зарплаты, они значительно ниже, нежели в Европе, либо в Соединенных Штатах, либо даже в Арабских Эмиратах, где тоже очень хорошие зарплаты. Пры гэтым у самой Беларусі, згодна з афіцыйнаю статыстыкаю, рост заробкаў запаволіўся. У параўнанні з лютым мінулага года заработныя платы павялічыліся на 11%, у той час як летась яны раслі значна хутчэй. Аднак Еўразійскі банк развіцця адзначае устойлівы рост эканомікі Беларусі, больш як на 3%. Спецыялісты тлумачаць гэта ростам унутранага попыту і крэдытаваннем, што толькі паскарае існую інфляцыю. Мы абавязкова паговорым і пра бульбу, і пра цыбулю, чаму яны знікаюць альбо кепскія ў крамах, і пра курс, і пра інфляцыю, але давайте спачатку закончым з нашымі любімымі пакістанцамі, паколькі тэма вельмі незвыклая для беларусаў, упершыню, можна сказаць, такая ўзнікла, і калі проста задумацца, то вот вы кажаце, што все это нереалістычна, не вельмі реалістычна, але колькі разоў, калі мы абмяркоўвалі эканоміку, і, напрыклад, калі я не эканаміст, даваў нейкія, так сказаць, каментары, то сыходзіць з усіх сітуацый на рынку, то, што працоўнай сілы няма, то, што многія сотні тысяч беларусаў з'ехалі, мы сыходзілі таго, што павышаць заробак яны ўжо не могуць, бо рэнтабельнасць зніжаецца, эканомікі няма такіх сілаў, і што прыйдзецца ім запрашаць мігрантаў. Адзін з варыянтаў. І вот яны это робяць. Хіба не лагічна? Хіба не лагічна? Лагічна. Лагічна, але, ведаеце, не ўсё тое, што выглядае як нармальнае эканамічнае развязанне, з'яўляецца ім. Таму што, каб усур'ёз запрашаць мігрантаў, трэба, не ведаю, папрацаваць года 2 над тымі умовамі, каб у цябе былі такія умовы запрашаць мігрантаў. Нужна вырашыць тыя самыя пытанні, аб якіх мы казалі 5 хвілін таму. Як яны сюды прыедуць, як яны будуць адаптавацца, дзе яны будуць жыць, як яны будуць, самае простае пытанне, гэта пытанне языка. Так тлумача кожнаму побач не паставіш, які будзе тлумачыць, ты прыйшоў на прыём да пакістанскага врача, і што? У доктара, і побач будзе сядзець прадстаўнік пасольства Пакістана і растлумачваць, як на пакістанскам, прабачце, на якім хіндзі, не ведаю, якой там язык, прабачце мяне за маю непісьменнасць. Вось все гэтыя праблемы патрабуюць часу, патрабуюць грошай, тых самых рэсурсаў, якіх зусім няма, і яны павінны былі быць вырашаны да таго, каб прайзнесці гэтую фразу перад журналістамі. А так, як у нас адбываецца, то, ведаеце, гэта нейкія такія гульні дзіцячыя, а не сур'ёзны падыход да развязання праблемаў. Ольга, вось яшчэ адзін аспект. Мы тут высвятлялі перад праграмай, розныя спасылкі даюць, розныя крыніцы наконт, які заробак в Пакістане, сярэдні, скажем так, ад 200 до 300 даляраў. Вось. І пакістанец, калі прыязджае в Европу, ці, напрыклад, зараз в Беларусі, для чего прыехаў? Каб адсылаць грошы сваім сваякам на радзіму. В гэтым сэнс такой працоўнай міграцыі. І колькі ж ему трэба зарабляць, каб трошки тут праесці, праіснаваць хаця бы небагата. Это трэба і адсылаць хаця бы больш, чым этот заробак сярэдні 250 даляраў у Пакістане. Значыць, он павінен зарабляць, як мінімум 700-800 даляраў. Хто ему даст такія грошы? І беларусы здзівяцца, которым медыяльны заробак намного менш сярэдняга, менш 500 даляраў, і яны скажуць, нам дайце такія грошы, а не пакістанцам.
Безусловно, скажут, но при этом мы, допустим, скажем, что приехавший пакистанец, к примеру, с очень большой вероятностью под 100% говорит на английском языке. Он конкурентоспособен вполне в Европе, как неквалифицированный работник, но обладающий базой какой-то, да? Тобто это приступочка, как далее поехать? В том числе, и он конкурентоспособен. За него будут конкурировать. За, допустим, этого бухтящего белоруса, который хочет больше, да, вот за него вряд ли кто-то будет сильно конкурировать, если он и не квалифицированный, и не готов конкурировать, к примеру, ехать в Россию, зарабатывать там, да, ведь многие не готовы. Ему не платят в Беларуси ровно потому, что он, кроме Беларуси, нигде не нужен, да и в Беларуси, честно говоря, тоже, видимо, не очень, раз ему платят такие деньги. Потому что конкурентоспособные люди, они не получают там, $300 даже в Беларуси. Они говорят, у нас зарплата маленькая, мы поехали в Россию, в Польшу, еще куда-то. Поэтому я бы не мерила тут белорусов их зарплаты с пакистанскими зарплатами. Но да, я понимаю, что зарплата $300-500 никого точно не устроит. И надо понимать, сколько людей сейчас, сколько пакистанцев сейчас надо в Саудовской Аравии, в Эмиратах, в Европе, в Штатах, в Канаде и так далее. Они действительно крупный поставщик рабочей силы. Скорее эти люди поедут в Россию, чем в Беларусь, потому что зарплаты там выше. Ну что ж, будем сачыць за ситуацией с пакистанцами. Мне здаецца, не раз яшчэ в наших программах Белсата сачыць в аб'ектыве, в любых іншых программах мы будем гэта абмяркоўваць. А зараз да той ситуации беларускай эканоміцы, напрыклад, згародніна, якая стала знікаць з беларускіх крамаў. Гэта стала вынікам цэнавага рэгулявання, так мяркуе эканаміст Уладзімір Кавалкін. І гэта адна з прычынаў, дзеля якой улады вырашылі нарэшце адысці ад замарожвання цэнаў. Гэта звычайнае становішча для цалковай эканомікі, ведаеце. Мне гэта прыгадвае там дзесьці канец 80-х, 90-х, калі, напрыклад, цэны былі дзяржаўныя, і ты па гэтых цэнах меркавана мусіў купіць нешта там загародненае. Ты прыходзіў у магазин, але там была гнілая капуста, гнілая бульба, якую ты не хацеў купляць. Але калі б ты хацеў купіць нешта якаснае, ты ехаў у вёску, там, у калгас, і там асабіста нешта купляў. Вось мы прыйшлі да таго, з чаго выйшлі. Ну і праз гэта з'явіўся гэты указ. Вось змянілася кіраўніцтва ўвогуле Савета міністраў. Вось, і з'явіўся указ, бо ўжо відавочна, што прадпрыемствы церпяць праз гэтае цэнавое рэгуляванне і таксама церпяць спажыўцы, бо яны не могуць купіць якасны тавар. Ведаеце, вось калі зараз людзі абмяркоўваюць сітуацыю з бульбай, якая, ну не тое, што знікла кепская і дарагая, і не заўсёды ёсць добрай якасці, то згадваецца савецкі знакаміты анекдот, што зробіць, калі в Сахаре пабудуюць камунізм, дэфіцыт песка. Вот в Беларусі праблемы з бульбай. Это, конечно, гучыць для беларусаў, ну просто раз'юшвае. Чаму яны ўзніклі, Александр? Ну, ведаеце, гэта мой любімы прыклад. Я мяркую, што ён павінен быць у падручніках эканомікі. Таму што гэта, вось як казаў Владзімір, гэта 2 + 2 равно 4. Не 3,5, не 5,5, а 4. Калі ты ж робіш так, то ты атрымаеш вось гэта. Я нагадаю нашим гледачам, што калісьці ў Беларусі быў збор ураджаю у савецкія часы 13 мільёнаў тонн. Мінулым годзе мы сабралі 3. Гэта падзенне ў 4 з чымсьці раза. Раней мы сабіралі 4,5, нам хапала, але вось менавіта гэта цэнавое рэгуляванне прывяло да чаго? Да таго, што першы год цэнавое рэгулявання нашыя фермеры, нашыя калгасы пабачылі, што яны работаюць ў страты, што яны не зарабляюць на атрэгуляваных коштах. І на 25% зменшылі пасевы, да гэтага яшчэ не ўраджай, да гэтага не ўраджай у Расіі, і пачаўся вываз у бок Расіі нашых атрэгуляваных коштаў. І тое, што мы бачым зараз, гэта было цалкам прадказальна. Гэта было вось як па падручніку. 1, 2, 3, 4. Атрымай. Нема беларускай бульбы. І мы маем зараз цэны. Я бы хацеў паразмаўляць яшчэ пра нашага прэм'ер-міністра, які, мне падаецца, робіць добрай рэчы. Тое, што зараз цэна адразу на 30%, мінімальная цэна, максімальная, яна ж мінімальная, для нямытай бульбы у 1,5 рублі, гэта амаль 50 цэнтаў, такой цэны не было ніколі у Беларусі на бульбу. Падкрэслю, ніколі максімальная цэна была каля 30 цэнтаў.
наколькі я ведаю. Так вось ён робіць добрыя рэчы, таму што тут выбар які. Ці не будзе бульбы ўвогуле, ці яна будзе вось такая. Даражэй трохі. Ой, да, ці яна будзе даражэйша. Але гэта прыклад вось менавіта працы галоўчынкай кампаніі майго улюблёнага міністра, якой з'ехаў все ж таки Богданов был міністр антыманапольных рэгулявання і гандлю. Гэта людзі, якім я вельмі жадаў, каб яны працавалі далей. Мне хацелася пабачыць вось як тым анекдоце, столькі яшчэ ідэй было. Чамусьці, ну, я нагадаю, што прэм'ер Галученко так хацеў застацца ў сваім фатэле, што за 2 тыдні да таго, як яго знялі, ён праводзіў спецыяльную канферэнцыю, распавядаў, як ён за 15 гадоў плануе ў 2 разы павялічыць ВУП. І нічога ён не саромеўся, у яго не рос нос. Яму просто хацелася сядзець у гэтым фатэле і далей. Таму у нас былі дзіўныя часы. Гэта вынік вось таго самага загада цэны стаяць. Яны заўжды да гэтага прыводзяць. Добра, Владимир нагадаў Савецкі Саюз. Гэта ўсё так, як павінна было быць. Ну вот зараз яны трошки адпускаюць, але наколькі? Где адпускаюць, паколькі адпускаюць? І, ну, это ж не то, что цалком свободные цены, они все-таки регулируются. Абсолютно. Но отпустили в очень важный момент. Сейчас люди сажать картошку готовятся, предполагая, да, сельское хозяйство, в чем фишка сельского хозяйства? В том, что период длинный, да, то, что в Беларуси будет дефицит картошки, все несознательные экономисты написали еще осенью, потому что это было очевидно, потому что сбор заметно уменьшился, потому что в России был неурожай. Это было просто как 2 × 2, да. Если бы цены начали отпускать тогда, возможно, картошка не уехала бы в Россию, и сейчас ситуация не выглядела бы так неприятно для белорусских властей. Момент сейчас последний, когда еще есть смысл об этом говорить. Если это сделать в июне, ребят, в июне мы не сажаем картошку. Ждите следующий год. Спасибо, что вы нам создали хорошие условия. В следующем году мы обязательно посадим вам больше картошки. Решение принимается даже не сейчас, на самом деле раньше. Ну, вот, возможно, сейчас еще можно что-то сажать. Но на всякий случай я бы белорусам порекомендовала немножко посадить у себя, потому что надеяться на государство, да, мы помним все те 90-е, да, когда и академик, и профессор все-таки на всякий случай что-нибудь на даче, в деревне, но сажали. А зараз расслабились. Расслабились, абсолютно, да. Я бы хотел, калі дазволіце, дадаць, ведаеце, на мінулым тыдні выйшла там удакладненне ў пастанову аб рэгуляванні коштаў, і там не толькі на бульбу з рубль 10 да рубль 50 на немытую, а мы ведаем, што мытая там па 4 рублі, як мы бачылі ў крамах. Там яшчэ вельмі дзіўная цэна на беларускія яблыкі. Там яблыкі 4,20, 4 рублі 20 копеек. Я разумею, што вы не ведаеце, наколькі гэта мала ці многа. Гэта таксама так дорага, як ніколі не было, і гэта даражэй, чым у польскіх крамах. Як яны себе самі адказваюць на пытанне, у чым сакрэт, я не ведаю. Но як атрымліваецца, што бульба, ну, калі яна памытая, і яблыкі ў Польшы даражэйшыя, чым у Беларусі. Яблыкі ўжо даўно, дзесяцігоддзям былі лепш і пранікалі на беларускі рынок, пакуль ім препоны не будавалі. Да, и бесили Лукашенко, который обещал, что вот еще чуть-чуть, и мы посадим тот сад, который даст тот урожай, который будет лучше польского. Да? Для него это тоже такой бенчмарк был. Да? Так. 30 лет, а все тот сад где-то... Ну, гэта у яго, ведаеце, раз у 4 гады ён прыбегае, а што ж у нас не хапае, мы толькі 30% прыкладна яблык самі вырошчваем, і дагэтуль яшчэ такое становішча. І кожны раз ён загадвае пасадзіць сад. Тым, што імпартазамяшчэнне. І ён не расце чамусьці. Ведаеце, гэта вось у Чыхава быў... Чаму не расце? Сад. Чаму не расце? Да. Я нагадаю савецкі анекдот. Калі прыехалі гэтыя загадныя аграномы у Каўгас і говорят, ну, а что у вас не расце? Не расце. І що, і бульба не расце? Не расце. І буракі не растуць. Не растуць. А які вы сорт? Не, ну, калі пасадзіць, яно расце. Давайте про цены поговорим. Еще одно меркаванне нашего эксперта. Як вось гэтае недавнее послабление ценного регулирования паўплывае на инфляцию в Беларуси? Якой лічбай эта инфляция будзе выражаться? Своим меркаваннем, знаем, поделился ведоўца программы на YouTube-канале «Беларусы и рынок» Андрей Маховский. На самом деле это очень робкий шаг по смягчению ценового регулирования. Это всего 10% потребительского рынка, вот цены, которые отменяют регулирование цен. Да? То есть это не будет огромным фактором, да? Это не приведет к тому, что там инфляция подскочит, там, я не знаю, из-за этого до двузначных величин. Вот. Она подрастет, но как бы не так ужасно.
Вот. Ну, как бы главные факторы это все-таки сейчас, главные факторы это все еще остаются внешние факторы, это цены, это инфляция, которая привносится в Беларусь из России. Это еще один фактор, кстати, ослабления белорусского рубля к российскому рублю. Потому что российский рубль укрепляется, соответственно, белорусский рубль к нему слабеет. И это тоже влияет на цены, поэтому главными факторами это будут внешние факторы. Опять же, пошлины, торговая война, если она вот в какой-то форме начнется, и то есть цены тоже будут расти. Вот, ну, как бы, я вам, наверное, не скажу, не смогу дать прогноз, какой будет цифра инфляции, да. Пока консенсус-прогноз белорусских экспертов заключается в том, что инфляция до конца года может быть доходить до 10%. Ну, здаецца, зусім не страшна, прынамсі для беларусаў, нават 10%. І чого не бояліся вот это адпусціць цэны на там бульбу, каб расла, каб саджалі. Вось. Наколькі, па-вашаму, мы ўжо пераходзім да того пытання, што хацеў Александр абмеркаваць, да дзеянняў новага раду, наколькі новы ўрад, ці перш за ўсё новы прэм'ер, разумее, што цэны трэба адпускаць, наколькі ён свабодзін у гэтым карыстацца менавіта эканамічнымі матывамі, а не баяцца, што ему з самага верху зноў, как это часто бывало, Лукашенко кажа пальчиком: разошлись тут цены назад. Ну, насколько мы видим, Лукашенко напрямую возмутился решением правительства поднять цены, причем сократить этот список на треть фактически. Список через несколько дней был благополучно сокращен ровно настолько, насколько предлагало правительство, значит, определенный мандат есть. Я думаю, что у Лукашенко, он же очень не любит заниматься для публики. Неприятными темами, он заниматься не любит. Лучше я потом этого премьера читаю публично. Да? Я думаю, что это небольшая плата, и Александр Генрихович примерно понимает, как это работает. Ну, в случае с картошкой все было вообще очевидно, и много других таких товаров, на которые не менее очевидно. Да? Вот лук с капустой уже присоединились, а это база, на них тоже отпустили цены, да, пока они не кончились совсем, а до новых еще далеко. Поэтому я не сомневаюсь, что правительство абсолютно точно понимает, что надо делать. На самом деле 10% – это много. Да? Ну, конечно, мы все помним там 11-й год. Это... Я не згоден з Андреем, але, пробачьте, я перебил вас. Так можно... У нас же двубой, да, можно одразу, сейчас, а то забудете. Да. Давайте. Не, вы про 10% про рост инфляции, а ён казаў про то, что знялі регулирование только з 10%. Ну, первая была его фраза, другая была про инфляцию. И я не згоден тому, что в моих вачах становішча выглядае цалкам по-іншаму. По-першае, скарацілі спіс рэгуляваных тавараў, и мы ведаем, что все астатнія могуць самі сабе жыць, ісці у пампасы цэнавыя. А па-другое, на тыя тавары, на якія есть рэгуляванне, змянілі сістэму. Там ввели плановую рентабельность, так? И зараз прадпрыемствы могуць выбраць, якая для іх гэта рентабельнасць. Адна з 4 гадоў, 21, 22, 23, 24. Я жадаў бы паглядзець той кабінет, у той момант, калі Турчын впісваў туды 21 год. Вельмі жадаў бы паглядзець, што там адбывалася. Таму што мы разумеем, што рэгуляванне коштаў пачалося 22-м. І 22, 23, 24 ўжо быў такім дрэнным. А 21 яшчэ быў нармальным годам, і таму впісалі гэтый год, і таму прадпрыемства будуць не тое, што зараз ёсць цана, і яна не можа расці. Не, зараз ёсць сабекошт, ёсць планавая рэнтабельнасць і есть той кошт, па якім прадпрыемствы могуць прадаваць. Гэта зусім іншае становішча, чым было яшчэ месяц таму. Таму і у нас пад наўпростым рэгуляваннем застаўся вельмі невялікая колькасць гэтых тавараў, тым ліку гэтая бульба і яблыкі. Калі ты глядзіш на гэта пастанаўленне, якое прыгадываў, ты бачыш, як там на май застаецца ўжо такім раз, два, тры, і там некалькі ўжо там цены любыя. Трэба можа сказаць нашим гледачам, што не абавязкова змена рэгулявання, адмена рэгулявання – это падвышэнне. Цены могуць і знізіцца в некаторых аспектах. Может быть, не на сельскохозяйственную продукцию, но на промысловую, там, на какие-нибудь умовные лядовни, телевизоры. Бывало такое в Беларуси? Коли у вас есть желание зараз поставить дизлайк, ставьте дизлайк, потому что в Беларуси так не бывает. Цены рухаются только в один. Я теоретически экономически даю некие основы. Не-не-не, экономически это как раз объясняется эффектом храповика. Цены никогда не двигаются вниз, но я бы сказала, что это еще белорусский менталитет, да? Ну, конечно. Зажмут гайки, на всякий случай учтем именно сейчас, раз они расслабились, все риски, которые могут быть, которые мы сами себе придумаем, Трампа туда же включим, все известные черные лебеди на всякий случай. Да? Так.
І хай споживець платіць. Тому в выніку я ўпэўнены, што зараз мы убачым такі невялічкую хвалю гэтай інфляцыі, таму што была назапашаная інфляцыя, калі кажу хваля, я, конечно, не маю на ўвазе там 90-е годы ці 2011, але трохі назапашаных праблемаў ёсць. Яны павінны адыграцца ў наступныя некалькі месяцаў. Цалкам жа па году, я згодзін у якім сэнсе. Мы бачым, якая інфляцыя ў Расіі. За адчыненымі межамі у нас не можа быць там такая іншая інфляцыя, прынцыпіяльна іншая. Яна будзе падобная да расійскай. А расійская зараз каля 10%. І мы павінны да яе рухацца, інакш будзе той самы дыспарытэт цэн, іначе у нас будзе плынь зноў бульбы і ўсяго астатняга ў Расію, і гэта не здарова для эканомікі. Таму у выніку напэўна, так і будзе, але становішча і сама сістэма рэгулявання ўжо іншая. Василь Александрович, вы перадыхнеце і ў звычайнай двубоі наша рубрика «Пытанне адзін аднаму» спытаеце што-небудзь у Вольгі, што вам хацелось бы удакладніць, і, можа быць, што вам не зразумела в яго пазіцыі. Ведаеце, мы знаходзімся на аднолькавых пазіцыях. У меня пытанне хутчэй да фігуры Турчына. Таму што зараз тое, што ён кажа, тое, што ён робіць, я не хацеў ставіцца адмоўна да лукашэнкаўскіх чыноўнікаў, але калі мы заставім за гэтымі рыскамі палітычную частку, то эканамічна я не бачу нічога негатыўнага, я не бачу нічога, што б я мог паставіць яму ў мінусы. Ці бачыце вы нешта такое, чтобы вас... Я не вижу, я честно пыталась это увидеть, потому что я боялась, что, меня еще коллеги по Тутбаю обвиняли, ты слишком хорошо к ним относишься, ты их знаешь, ты с ними общаешься, и немножко под влиянием личности ты веришь, что эти люди пытаются сделать максимально возможное. В случае с Александром Генриховичем, да, он экономику знает, базу знает, учебники читал. Поэтому я пыталась преодолеть, скажем так, нормальное личное отношение и найти все-таки. Пока нет. Пока нет. Хотя тогда, когда Лукашенко сказал, что старые методы, это прям повеяло этой экономикой Мясниковича Румаса, как он тогда читал. Либерализм бачу. Да. На самом деле, увидеть тут либерализм, это надо сильно стараться. Надо быть с Лукашенком, да. Надо быть абсолютно. Нет, я пока не вижу ничего такого, и я надеюсь, что это хотя бы позволит удержать страну от каких-то совершенно дурацких уже шагов и опять слышать то, что говорят все, и то, что очевидно абсолютно всем. Про картошку сказали... очень давно. Можно было постепенно смягчать ситуацию, можно было в конце концов купить польскую картошку. Тоже ничего бы страшного не случилось. Мы же с яблоками не стесняемся. Запрет. Через месяц разрешено. Потом опять запрет. Потом, черт, нет, поспешили, еще везите. Давайте все-таки народ надо кормить, это самое главное, Вся ваша стабильность ничего не стоит, если у вас, извините, в магазине гнилье. А если вы это отрицаете, это выглядит просто смешно. То есть показывают в кадре гнилую картошку и утверждают, что она соответствует ГОСТу. Ребят, она не соответствует здравому смыслу и моей эстетической какой-то Але ГОСТ отповедає, это разная речь. Всего 10% гнилья. Что вы пристали в самом деле, да? Осетрина другой свежести. Да. Ваше питание, Ольга, Александру. Я хотела спросить у Александра, на экономику Беларуси сейчас влияют внешние факторы и внутренние. Есть инфляция в России, есть снижение спроса на наш экспорт, и есть наши собственные креативы. К примеру, банки надо, мучить тем, чтобы они сейчас инвестиционное кредитование наращивали. Что опаснее для экономики Беларуси? То, что вне происходит и к нам приносит, или то, что мы сами себе своими руками наносим увечья? Мы 30 гадоў гэтым займаемся. Мы прафесіяналы садамаза, самі сабе. Калі б мы гэтага не рабілі, то у нас быў бы стабільны рост як мінімум 3%. І мы былі бы не на 2 разы менш, зараз у нас была бы адносна на чалавека эканоміка, а магчыма 1,5 з Літвой і Польшай. Таму мы ў гэтым сэнсе, канешне, прафесіяналы, ніхто не можа нас так нашкодзіць нам, як мы самі. Што ж датычыцца менавіта наращивання крэдытавання інвестыцыйнага, гэта мы разумеем з вами, напэўна, з Віталём, напэўна, з гледачамі атмасферы, аб тым, што гэта дзіўнае такое націск на самыя банкі, таму што гэта не іх мэта, не іх сэнс існавання.
гэта павінна быць мэта, не ведаю, у савецкай эканомікі міністэрства прамысловасці, у несавецкай эканомікі вялікай колькасці прыватнікаў, якія разгортваюць прадпрыемствы, якія развіваюць производство, якія бачаць свой бізнес, разумеюць свой рынок і самыя себе аддаюць справаздачу, у які момант ім патрэбны інвестыцыйныя крэдыты, а дзе яны трохі патрымаць. Так? І мы разумеем, што ў нармальнай эканоміцы ёсць метад, рынкавыя метады рэгулявання. Так? Калі ты хочаш, чтобы у тебя было больш інвестыцый, ты зніжаеш гэтую стаўку, якая ёсць у эканоміцы. І тады прадпрыемствы ідуць за гэтымі самымі крэдытамі. Калі ты хочаш развіваць нейкую галіну, у нас быў вельмі добры досвед. Дзве галіны. Адна буйная, другая зусім малая. Гэта для мяне гэта ПВТ. Вось зрабіў умовы і ўсё ручкай прыбраў. Уже туды далей не лезеш. Не вырашаеш, што праграмаваць варгеймінгу і гэтаму самому ПАМу. Не праводзіш у іх там нарады селектарныя, ідэалагічныя, хто там што робіць. Все, не чапаеш, і оно само расце. Другі малы прыклад... Так было до 21-го года, скажем, до 20-го, да. Зноў ты мяне збіваеш на гэты смутныя думкі. І другая такая галіна была, гэта была малая прыватная, гэта агратурызм гэта быў. Так, ён быў у 9 з 10 выпадках, ён не быў такім сельскім агратурызмам, які развівае некую культурную спадчыну, як сябе ўяўляе пастараль такі Лукашенко. Але гэтыя людзі працавалі самыя на сябе і нікога не чапалі. Яны самі себе нешта зараблялі, плацілі мала падаткаў, але нічога не прасілі ад дзяржавы. Гэта тоже была малая, можа быць, не вельмі асэнсаваная, але зразумелая пазіцыя, як трэба рабіць. А вось гэтыя загады... А вось там, дзе дзяржава праводзіла мадэрнізацыю, як дрэва апрацоўвацца, то там вынікі былі сумныя, да. А мне БНБК больш нравится, наши биотехнологичные. Вот согласна 100%. Вообще огонь. Да, сейчас только непонятно, что с ним делать, а так очень хороший проект получился. Які будзе з'едаць яшчэ і далей? Естественно, есть государственные деньги. Это очень симпатично. Ну, в том плане, что все сделали сами, да, никто, в общем-то, руки не выкручивал абсолютно. И, может быть, коротко еще у нас несколько хвилинок про курс. Вот можно было много говорить, не все хотели, но хочется. Я думаю, люди зараз с издзіўленнем кожны дзень назіраюць, як уже даляр 3.02, 3.01, и такого не было год, полтора. Вось. Что это означает? Які далей прогноз курсу доляра? Ольга. Ну, прогноз, судя по прогнозу по российскому рублю, 90 к лету, 100 к концу года все вернется. Ну, просто потому, что есть проблемы российского бюджета, есть проблемы экспортеров и их устойчивости на мировом рынке. Высокий курс плохо для экспортеров. Для России это сейчас критично, для Беларуси тоже. Поэтому укрепление рубля значительного не будет, просто потому что экономика ни России, ни Беларуси этого не выдержит. Это никому не надо, и это прям уже такой консенсус. Ваш прогноз, Александр? Ну, Кароткачасовы, доўгатэрміновы. Я цалкам згодны з Ольгай, таму што ёсць базавыя паказнікі эканомікі, і яны кажуць аб тым, што тое, што зараз адбываецца, гэта не натуральна. Гэта некія вельмі краткатэрміновыя ўплывы, і мы павінны пабачыць у Расіі там паміж 90 і 100, ну, суадносна у Беларусі гэта 3,4 прыкладна. Павінны гэта пабачыць на канцы года. Але ёсць вялікая але, якая такая, ведаеце, там у ЗША такая з дзіўнымі валасамі, і гэты чалавек з доларам, ведаеце, можа збыцца такія прагнозы. Наўмысна? Якое наўмысна? Слухайце, слабы долар гэта не выгодна гэта выгодна зноў краткатэрмінова, але ў доўгай перспектыве, ну, вось гэтае, даже не слабы ці сильна, а вось гэтае ваганне штодзённае, гэта падрывае гэты долар. То есть у нас людзі ідуць у еўра, і я асабіста 2 месяцы таму у меня ёсць пары, які будзе суадносіны еўра да долара на першае, ну, на гадавіну прэзідэнцтва, выбараў прэзідэнта Трампа, это будзе у лістападзе. Я ўжо зараз выйграў там 100 гэтых, прабачце, еўра, таму што я цалкам не давяраю Трампу, і таму, калі мы кажам пра нейкі курс даляра ў Беларусі ці Расіі, мы павінны яшчэ улічваць і тое, што робіць Трамп з эканомікай ЗША, ну, цалкам з міровым, сусветнай эканомікай. Дякую. І па 30 секунд, можа быць, падсумаванне ці нешта самае цікавае, што вы не паспелі сказаць за гэтыя 40 хвілін нашай праграмы.
Да, собственно, все, наверное, сказали, да, прошлись по всем основным темам. Ждем, пока 150 тысяч пакистанцев посадят нам картошку, достаточную в количестве, значит, потом еще желательно сохранят ее. Ну, на самом деле, все, что происходит в экономике, почти вся дичь, она вся рукотворная, да, и это очень забавно смотреть. И самое интересное про белорусскую экономику в том, что мы никогда не признаем то, что это мы сами накосячили. Да? От БНБК до картошки. Мы отрицаем очевидное, мы говорим, что это враги, мы ищем этих самых врагов, мы даже готовы их расстрелять, вместо того, чтобы просто принять очевидное. Ольга, пакіну вам 15 секунд. Ведаеце, вось гэтыя падзеі гэта такі масіў для сатырычнай рубрыкі ў нашай праграме «Атмасфера». Глядзіце атмасферу. Глядзіце атмасферу. Там мы здорово паздзекваемся з гэтай дурасці. Дзякуй. А гэта был двубой, а не атмасфера, двубой, в якім мы трошки наблизіліся да ісціны і разумення сітуацыі. Чыя пазіцыя падалася вам больш цікавай і пераканаўчай? Глядзіце нашу праграму ў любы час на YouTube, там пішыце свае ацэнкі, каментары, ставце лайки, вядома, калі гэта для вас бяспечна. Перадачу правёў Віталь Цыганкоў. Заставайцеся з Белсатам.